Неўзабаве распачынаецца новы палітычны сезон. Чаго чакаць ад этого палітычнага сезона, які будуць прыярытэты і што будзе рабіць Святлана Ціханаўская ў гэтым годзе, я распавяду зараз у гэтым відэа, вельмі коротенька. Уже сёння распачынаецца візіт Святланы Ціханаўскай разам з Сергеем у Данію. Данія мае старшынства ў Еўразвязе, і там у Даніі Святлана Ціханаўская сустрэнецца з усімі міністрамі замежных спраў Еўропы. Цудоўная магчымасць расставіць прыярытэты на бягучы год. Прыярытэты нашы не мяняюцца. Безумоўна, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў і спыненне рэпрэсій у Беларусі. І тут мы працягнем працу не толькі з Еўразвязам, Канады, Великабрытаніі, але і таксама з ЗША, з тымі стасункамі, які ў нас усталяваны з дарадцамі прэзідэнта Трампа, з дзярждэпартаментам. Таму, безумоўна, палітвязні — гэта тэма нумар адзін. Другое, тым палітвязням, якія выходзяць з турмаў, іхнім сем'ям патрэбна дапамога. Таму ў гэтым годзе прыярытэт будзе таксама на тым, каб павялічыць падтрымку для рэпрэсаваных праз міжнародны гуманітарны фонд. Другое, гэта у геапалітычным кантэксце, які зараз адбываецца, вельмі складаным, вельмі няпростым, каб Беларусь не стала суцяшальным прызам падчас перамоваў па Ўкраіне. Ну і трэцяе, гэта каб беларусы не асацыяваліся з рэжымам, каб беларусам працягвалі дапамогу ў легалізацыйных пытаннях, каб беларусы працягвалі атрымоўваць візы, каб гэтая падтрымка не спынялася, а праца грамадзянскай супольнасці, медыяў, нашых праваабаронцаў таксама працягвалася. Будзем старацца трымаць Беларусь на парадку дня ў гэтым новым палітычным сезоне і спадзяемся на пазітыўныя навіны.